Сёння адбыўся быццам бы разгляд скаргі абласнога камітэта БСДП «Грамада» на рашэнне гарадоцкага райвыканкама. Пры разглядзе гэтай скаргі намі прадстаўлены доказы ігнаравання рабочай групы патрабаванняў цэнтра выбаркама па збору подпісаў за вылучэнне ў склад участковай камісіі грамадзян шляхам збору подпісаў. Это па-першае. Бо тыя копіі заяў грамадзян адносна двух членаў гэтай камісіі не адпавядаюць патрабаванням выбарчага заканадаўства і павінны бы у прававой дзяржаве адразу стаць падставай для адмены рашэнняў гарадоцкага райвыканкама. Суд таксама фармальна вельмі разгледзеў норму 34 артыкула выбарчага кодекса наконт прадстаўніцтва грамадскіх аб'яднанняў, бо палітычныя суб'екты, якія па канстытуцыі, па выбарчаму кодексу павінны ўдзельнічаць у выбарах, яны не ўключаны ў склад выбарчай камісіі. Вельмі дзіўнай была пазіцыя прокурора, які казаў, што у членаў райвыканкама можа быць асабістае меркаванне, што ніколі гаравога не ўключаць у склад участковай камісіі. Быццам бы гэта іх асабістая хата або дзелянка, дзе толькі яны гаспадары, а не з'яўляюцца дзяржаўнымі служачымі, якія павінны выконваць нормы канстытуцыі, нормы выбарчага заканадаўства. Гарадоцкі райвыканкам, як іншы райвыканкам, панасабіраў усякіх такіх грамадскіх арганізацый прафсаюзных, культуры, адукацыі, сельскай гаспадаркі, якія павінны абараніць заробкі людзей на годнае жыццё, скажем так, а яны ўключаны у першую чаргу ў камісію, а ад палітычнай партыі няма праходу. І гэта 100% у гарадоцкім раёне. Вось потом хай і думаюць улады, той же самый Лукашенко, чаму такія выбары не лічацца легітымнымі, не лічацца транспарэнтнымі. Бо ёсць фармальна выбарчы кодекс і ёсць яго выкарыстанне ў інтарэсах кіруючай вертыкалі. Гэта адбылося і ў гарадоцкім райсудзе, где старшыня суда назначаецца Лукашенко, где старшыня райвыканкама назначаецца Лукашенко, і адзін аднаго хочуць пасудзіць і вызначыць у судовым паседжанні. Вось гэта тупіковы шлях развіцця дэмакратыі ў Беларусі, што паказаў і гарадоцкі суд.